А цяпер давайте разбирацца, які ён калектыўны прэзідэнт. Каму Александр Рыгорович гатовы аддаць драбінку ўлады. І ён заўсёды лічыў, што жанчына яму не канкурэнт. Таму зноў узняў жалезную ледзі. Яна ненавідзіць усё беларускае, узмацняе рускі мір у нашай краіне. Ёй не шкада беларусаў, і яна з задавальненнем паслала б нас паміраць за матухну Расею. У Маскве гэта ацанілі і далі ёй ордэн. А что Лукашенко на это? Первым заместителем руководителя администрации президента назначается Петкевич Наталья Владимировна. Аплодисментов не будет. Жанчына, у якой ёсць усё. 2 дамы ў Драздах, кватэры ў цэнтры сталіцы і нават уласны соляры на праспекце Пераможцаў. В моей жизни много материальных вещей, переводящих в эмоциональный подъем. Одна из них – Mercedes Геландваген. Когда вижу эту машину, меня пробирает дрожь. Это не мечта, это эмоция. З 18-го года яна ездила на вялікіх аўтах по Нью-Йорку, але ў 24-м годзе вярнулася ў Беларусь. Я люблю экстремальные ситуации. Мне иногда кажется, что у меня как-то вся жизнь построена на том, что я создаю себе проблемы, а потом их преодолеваю. Звонку жыццё Наталі Пяткевіч выглядае беспраблемным. Сям'я ейнага бацькі Уладзіміра Краўчынкі з Новасібірскай вобласці, але кар'еру ён зрабіў у Беларусі. Стаўся заслужаным доктарам, дэпутатам Мінскага гарсавету, асвоiваў гранты АДААН. Ці не пад уплывам таты расейцаў Наталі сфармавалася грэблівае стаўленне да беларушчыны. Петкевич Наталья Владимировна, удостоверится орденом Святого Славы Церкви, равноапостольной княгини Ольги, второй степени. Цудоўнае валоданне рускім языком і юрыдычная адукацыя прывялі яе ў адміністрацыю Лукашэнкі. Присаживайтесь. У 2001 годзе яна сталася ягонай прэс-сакратаркай, а праз 3 гады намесніцаю кіраўніка ягонай адміністрацыі. Я не боюсь честно об этом признать. Я действительно искренний сторонник отмены льгот. Сегодня удача обязательно будет сопутствовать вам. І ў прыватным жыцці Наталья выцягнула шчаслівы білецік, дакладней 3. Спачатку выйшла замуж за галоўнага латарэйніка Беларусі Уладзіслава Пяткевіча, які ўзначальваў суперлато. Пасля за Александра Мартыненку, вядоўцу на БТ. І ўрэшце за дыпламата Валянціна Рыбакова, з якім з'ехала жыць у ЗША. Але роўна 2 гады таму Лукашенко вярнуў Пяткевіч з Нью-Йорку. Демократию хлебнули в Соединенных Штатах Америки. Пора возвращаться домой. Год таму ён прызначыў яе намесніцай прэм'ер-міністра. Цяпер Наталья Пяткевіч выгульвае свае модныя турбачкі, касцюмчыкі не на нью-йоркскіх прыёмах, а ў беларускіх лякарнях, вучэльнях, калгасах і на суботніках. Наша страна – это только то, что мы можем сделать своими руками. Але апошнім часам Лукашенко пачаў яе біць па руках. Відаць, адчувае, што Пяткевіч не хоча быць калектыўным прэзідэнтам, а хоча самастойна і вырашаць, і кіраваць. Зная вашу требовательность, ваш принципиальный подход, ваши знания, вы знаете все. Присаживайтесь.